Сёння адбылося паседжанне Віцебскага абласнога суда па справе партыі ВНФ на вынікі фармавання Віцебскай абласной і акружных камісій па выбарам палаты прадстаўнікоў. Я прадстаўляў інтарэсы партыі ВНФ. У выніку на паседжанні мы пачулі, што ніякіх парушэнняў з боку абласнога выканкама і абласнога савета не было. Мы указали на некоторые недостатки. Это отсутность критериев по отбору кандидатов, коли кандидаты с досведом не проходят у комиссии, а новые люди как раз проходят. То есть незразумело чему и як. Ну, вынікі будуць абвешчаны ўвечары, але ўжо зараз зразумела, што хутчэй за ўсё нам адмовяць у нашай скарзе. Ну, будзем глядзець на наступныя выбарчыя кампаніі і рыхтаваць дастойных кандыдатаў на ўключэнне ў камісію.